Вітаю! Сёння ў нас з вамі 42 санет Уільяма Шэкспіра, яшчэ адзін пра здраду. І мы прачытаем яго спачатку на ангельскай мове, а потым на беларускай у перакладзе Уладзіміра Дубоўкі. That thou hast her, it is not all my grief, and yet it may be said I loved her dearly. That she has thee is of my wailing chief, a loss in love that touches me more nearly. Loving offenders, thus I will excuse it. Thou dost love her because thou know'st I love her, and for my sake even so does she abuse me, suffering my friend, for my sake to approve her. If I lose thee, my loss is my love's gain, and losing her, my friend has found that loss. Both find each other, and I lose both twain, and both for my sake lay on me this cross. But here's the joy, my friend and I are one. Sweet flattery, then she loves but me alone. Пераклад Уладзіміра Дубоўкі. Мой жаль не ў тым, што ты ўладаеш ёй. Хоць я, прызнацца, сам люблю яе. А што яна ўладарыць над табой, разбіўшы нас? Вось гэта жаль дае. Я ўсё ж, гарэзнікі, прабачу вас. Яе ты любіш, бо любіў мяне. Яна ж, праводзячы з табою час, выказвае замілаванне мне. Яе губляю, ты знаходцы рад. Цябе дарунак для яе такі ж. А сам пасля маіх падвойных страт я змушаны падняць нялёгкі крыж. Ёсць тут і радасць. Ты адно са мной, дык толькі я любімы ёй самой.